Ой, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вось гэта весялосць. Мяне Топа навучыў. Мы з ім будзем рыхтавацца да чэмпіянату. Такі падушкавы спорт мне па душы. О, хтосьці ідзе. Зараз мы як пагуляем. Ой, прывітанне, сябры. Добры вечар. А дзе Буслік? Я чула яго голас. Буслік, ты дзе? А? А? О, што гэта? Адкуль гэта? А? Сюрпрыз! Вось гэта лоўкі кідок! Прывітанне, Буслік. Гэта што за справы такія? Трэба быць сур'ёзней, а не гуляць. І чаму тут такі беспарадак? Ой, салют, Яна! А гэта не проста гульня, гэта падушкавы спорт. Мы з Топам для чэмпіянату рыхтуемся, а непарадак гэта так. Маленькая лыжка мёду, якую ніхто не заўважыць, акрамя цябе. Не ведаю ніякага падушкавага спорту. Вядома, таму што мы яго прыдумалі хвілін 10 таму. Які сэнс ад яго? Весяліцца, ды і ўсё. О, хочаш, і ты з намі пазаймайся. Ой, зараз навучу. Толькі ты вельмі сур'ёзная. Для гэтага спорту так не падыдзе. Я? Сур'ёзная? Ты, хто ж яшчэ? Паспрабую не сур'ёзнічаць. Давай займацца, як ты там кажаш, падушкавым спортам? Давай, вось твоя падушка. А правілаў тут няма. Такога не можа быць. Правілы павінны быць заўсёды. Яна, правілы гэта сумна, а гульня без правілаў гэта весела. Давай пачынаць, а то ноч прыйдзе і нічога не паспеем. Добра, Буслік, сцеражыся, бо я цябе шкадаваць не буду. Ну-ну, паглядзім, каго яшчэ асцерагацца трэба. Ой, ой. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Яна і Буслік. Што ў вас здарылася? Такі грукат. Ой, добры вечар, Маша. Прывітанне, мы тут гэта. Спортам займаемся. Якім такім спортам? Пакуль я не бачу ні мячыка, ні скакалкі, толькі адзін беспарадак. Ой, а я і не заўважыў, што атрымалася. А я ўбачыла, але як пачала трэніроўкі, ужо ні на што больш увагі не звяртала. Ай, не, сябры мае, гульні гэта цудоўна, але як можна гуляць, калі тут такі беспарадак? Можна ж і згубіцца ў такім гармідары. Ой, Маша, у нас пакуль падушкавы спорт. Буслік, трэба паслухацца Машу. Давай пагуляем у што-небудзь спакойнае. Ну, мы з Топам так стараліся, прыдумывалі штосьці цікавае, каб было весела. І зараз прыбіраць. А як ты хацеў? Пайду да Топы, пагляджу, як ён трэніруецца. А дапамагчы з уборкай? Потым, пачакайце трошкі. На Бусліка зусім не падобна. Ой, але мы і самі справімся. О, трымай. Ой. Ну вось, палова ўжо зроблена. Ой, мне здаецца, на гэтым стале ляжыць усё, што толькі існуе на планеце. І цукеркі, і кніжкі. О, нават пульт ад тэлевізара. Глядзі, Маша, што я знайшла. Гэта любімая машынка Бусліка. Ён яе сёння шукаў і не мог знайсці. Ой, яна ж ледзь не зламалася. Напэўна, падчас падушкавай трэніроўкі пашкодзілася. Давай пакладзём машынку туды, дзе яна і была. Добра, давай. Вось так. Добра. Мгм. Што ты шукаеш, Буслік? Можа, падушку? Зараз падушкі ў пакойчык не заляталі. Я не падушку шукаю, а машынку, маю любімую жоўтую. Вы не бачылі? А дзе ты яе пакінуў? Дакладна тут, хутчэй за ўсё на стале. Я на стале заўсёды з ёй гуляю. Ты не толькі з машынкай тут гуляеш, але і з усімі астатнімі цацкамі. І яны якраз усе тут. Мы з Машай раскопкі праводзім. Ой, як сапраўдныя археолагі. А такая справа можа надоўга расцянуцца. Адкапаем тваю машынку гадоў праз. Ой, дзяўчынкі, давайце я вам дапамагу. Падушкавы спорт завершаны. І нам патрэбны перапынак. Маша, можа, ўжо заўтра працягнем? Не-не-не, я ва ўсім вам дапамагу. Але давайце машынку адшукаем. Буслік, і ты гатовы ўсё раскласці па месцах? Гатовы? Мне трэба было раней прыйсці на дапамогу. Ці не рабіць гэту гару, а адразу пасля гульні раскласці ўсё па месцах? Тады нічога не згубіш і не стомішся, калі прыбіраць будзеш. Цяпер разумею. Прабачце, у наступны раз буду больш акуратным. Я проста вельмі захапіўся падушкавым спортам. Прабачаем цябе, Буслічак, і давайце разам за справу возьмемся. Калі ўсе дапамагаюць, справа хутчэй ідзе, і ніхто не стамляецца. А яшчэ можна разам пагаварыць, ды і планы абмеркаваць. Ой, глядзіце, я знайшоў сваю машынку. Ой, яна не пашкоджаная. Малайчына, Буслік, ты зразумеў сваю памылку. Вось машынка і знайшлася. Ой, яшчэ трошкі пастарацца, і будзе ідэальны парадак. Можа, мультфільм паглядзім? Так справа будзе лягчэй ісці. Давайце. Ой, так, вось гэта. Вось, а зараз час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, ды адпраўляемся ў ложачкі. Сяброўскіх усім сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю.